Прывітанне. Хто першы раз нам на гэтым канале, я Михаил Волчак, і гэта практычна сацыятэхніка. Сёння я хочу падзяліцца трыма навінамі. Першая навіна прыйшла учора. Я быў вельмі эмацыянальна ўзрушаны, таму нічога не запісаў, але гэты раз вырашыў для гісторыі і другое для прамоцыі. Гэта вось моя кніжка сацыятэхнікі пачаткі. Яна ёсць ужо ў папяровай версіі. Гэта пробная папяровая версія. Я яшчэ чакаю адзін экземпляр ад іншай друкарскай фірмы і выберу пасля будзе наклад. Наклад я чакаю дзесьці ў сярэдзіне траўня, таму можна ўжо замаўляць кнігу, і з сярэдзіны траўня я буду рассылаць усе замовы, якія былі зроблены ў тым годзе. Дзякуй усім, хто мяне падтрымліваў у тым годзе і удзельнічаў у маёй краўдфандынгавай кампаніі. Зараз магчыма набыць две версіі. Адна версія гэта папяровая, другая версія электронная. Вырашайце самі, што вам больш даступна, і спасылку я пакідаю ў апісанні. Але ўрэшце, хто першы раз, кніга практычна сацыятэхніка — гэта кніга пра супольнасці, пра маю навігацыю ў гэтых супольнасцях, пра тое, як функцыянуе грамадства на самым падставах. Калі яшчэ няма такіх, назовем, інстытуцыялізацыі грамадства. І я апісваю тут пэўным сэнсе такую сваю гісторыю з пачатку 2000-х гадоў. Таму спрабуйце, набывайце, буду удзячны за фідбэкі, буду удзячны за розныя рэцэнзіі, за нейкую зваротную сувязь, за камунікацыю на тэму супольнасцяў. Гэта кніга мне вельмі важная. Яна пачала пісацца яшчэ ў далёкім 21 годзе, але таму што я перамяшчаўся, як кажуць, з аднаго края ў другі, мне прыйшлося пакінуць Беларусь. Я яе дапісаў у Польшы і выдаў у Польшы. Вельмі ганаруся ёй, бачу, што яна мае сэнс, і спадзяюся, вы таксама знойдзеце гэты сэнс. Гэта моя першая навіна. Другая навіна тычыцца таксама кнігі. Хто жыве ў Польшы ці ў Варшаве, ці праязджае ў Польшу ў Варшаве, дзесьці ў пачатку чэрвеня я зраблю прэзентацыю ў Варшаве. Спадзяюся. Сачыце за маімі сацыяльнымі медыа, і там будзе дзесьці за 2 тыдні. Звычайна я выкладаю нейкі анонс, што і як і калі. Вядома, яшчэ можа быць нейкі стрым, які будзе онлайн-прэзентацыя. Гэта не так цікава, але магчыма, камусьці будзе цікава паслухаць і гісторыю кнігу, якая таксама гэтых 5 год рабілася, і таксама нейкія рэфлексіі наконт таго, ці што прагрэсуе ў маім разуменні супольнасцяў за гэты час. Таму што, хаця я не так актыўна удзельнічаю ці ствараю супольнасці зараз, але больш усведамляю і асэнсоўваю іх. Гэта была другая навіна, анонс пра магчымыя прэзентацыі онлайн і офлайн пакуль у Варшаве. Далей буду думаць. І апошняя, таксама важная навіна, гэта працяг маіх стрымаў, практычная сацыятэхніка, дзе звычайна на працягу 1 гадзіны я размаўляю са сваімі гасцямі, онлайн звычайна, пра супольнасці, пра іх уласную навігацыю і разуменне супольнасцяў. І такім чынам гэта дае мне неяк развіваць мою веду, ставіць штосьці пад сумнеў, ці пацвярджаць, што я напісаў у гэтай кнізе. І гэта пачнецца таксама ў канцы траўня. Таму гэты канец траўня, пачатак ліпеня для мяне будзе актыўным, і я спадзяюся, для тых, хто мяне падтрымлівае, бачыць сэнс у тым, што я раблю, таксама будзе пэўным сэнсе магчымасць паўдзельнічаць, паўбачыць і паразмаўляць. Калі ласка, смела далучайцеся да майго каналу, пішыце мне, мне хапае часу і сіл на адповедь. Я зараз пакажу трохі яшчэ кнігу пасля гэтых 3 навінаў. Яна выглядае прыстойна. Напрыклад, гэта яе вокладка, гэта з іншага боку. Яна мае свой ISBN, значыць, будзе размешчана ў
польскім нацыянальнай бібліятэцы. Вось яна атрымлівае розныя дыяграмы, вы бачыце, у пэўным сэнсе добра структураваны тэкст з урэзкамі, з рознымі заўвагамі. Вось ёсць таксама фатаграфіі, ёсць фатаграфіі каля 80, каля 80 таксама розных дыяграм, маіх рэфлексій, майго бачання супольнасцяў. Фатаграфіі насамрэч ёсць унікальныя, якія ў інтэрнэце ўжо не знойдзеце. Спачатку, назовем так, з сярэдзіны 2000-х, з 10-х, ну і пачатку 20-х. Да? Ось. Што яшчэ? Ну, бачыце, вось кніга падзелена на тэмы, на часткі, усяго 3 часткі, вось 3 часткі і 29 тэмаў. Я напісаў адмыслова, як чытаць гэту кнігу, таму што кніга даволі вялікая атрымалася, каля 600 старонак зусім, але я даў такі гайд, як чытаць гэту кнігу. Гэта можа вам дапамагчы таксама у чытанні. Ёсць розныя скароты, таму вы можаце азнаёміцца са скаротамі. Больш за 40 супольнасцяў, дарэчы, я так ці інакш прааналізаваў, прайшоўся і гэтак далей. Вось таксама створаны слоўнік. Я пачаў гэты слоўнік і спадзяюся, гэты слоўнік будзе развіты наступнымі пакаленнямі, ну, тым ліку і мною, да, я яшчэ маю патэнцыял трохі, вось, развіты далей, які дае асноўныя вызначэнні і як бы фарміруе вось гэтую дыскусію, мысленне супольнасцяў. Гэта для мяне было вельмі важна. Гэта не дасканалы слоўнік, але гэта пачатак, і гэты пачатак мусіў хтосьці пачаць, і гэта я, спадзяюся, для Беларусі. Ну, вось такая кніга. Што магу дадаць? Далей уже самі чытайце і купляйце, канешне ж, вы падтрымайце мяне, таму што, падкрэслю, гэта кніга ёсць сам выдатам. Гэту кнігу публікавалася цалкам незалежна. Спачатку я пісаў тэкст, пасля яе вычытвалі, больш за 1 200 000 сімвалаў тут ёсць, да, вось гэта, бачыце, вялікая таўшчыня кнігі. І пасля дадаваліся ілюстрацыі, фота, гэта ўсё перапрацоўвалася, вярсталася, ламаўся тэкст, як тут называюць палякі, і друкавалася. Вось гэты ўвесь працэс, я зараз ведаю, як гэта робіцца, але гэта кніга самавыдана, да? Гэта значыць, што ніякія выдаўніцтвы і цалкам правы прыналежаць мне, але дадам, што кніга выдалася пад ліцэнзіяй Creative Commons Share Alike. Ну, вы зможаце ўбачыць гэта, калі набудзеце электронную ці папяровую версію. Гэта значыць, што кніга можа быць выкарыстоўвацца у камерцыйных і некамерцыйных мэтаў з пазнакай аўтарства. Мне важна, каб гэта веда стала агульных, стала даступнай, стала рэфлексуемай. Ну і, вядома, сціплае імя аўтара трошкі часам нагадвалася, узгадвалася і рэфлексавалася. Ось, я думаю, што гэта можа стварыць шмат цікавых сувязяў і павярнуць развіццё беларускага грамадства у тым кірунку, дзе кожны грамадзянін будзе мець голас, будзе адчуваць сваю так званую чыннасць, магчымасць уплываць на тое, што вакол чалавека, і будаваць грамадства сваёй мары. Да, на гэтым усё. Я Міхаіл, і убачымся ў маіх наступных выпусках. Да пабачэння.